Рабі не чакане, рабі як не бывае, рабі як не робіць ніхто, і тады пераможаш. Нават калі ты слабы, як камар пасярод варожага мора. Таму што толькі дурні разважаюць заўсёды па правілах здаровага сэнсу. Таму што чалавек толькі тады чалавек, калі ён дзёрзка рве пастылае на канаванне і плюе на спрадвечны закон. Гісторыя паўстання на ладзі Харона і перамогі над самой смерцю вымушае верыць у лепш. Вось так, мой любы хлопча, і трэба, крычаў на людзей, смерці тая сабе гэтага не дазволіць. Здаецца, няма табе пана больш за гэтага хам. А крутанулі вяслом, дзярмо шануючы вас, аж гніды ў яго ад страху падохлі. Перавозчык маўчаў, а юнак чамусьці адсунуўся трохі далей ад вылівахі. Рагачовец, спытаў нехта, як ты можаш так? А ты адкуль? Я палачанін. То вы што, калі Іван крывава падышоў пад муры, кувікалі, як свінні пад ножом? Не, мы стаялі годна, мы памяталі, што было за Новгарада. Угу! А калі палота была потым белая ад цела, дзвіна чырвона ад крыві, вы малілі аб літасці? Не. То чаго пытаеш? Там былі людзі. Разумееш, толькі людзі. Людзі бываюць бруднейшыя за свінню і чысцейшыя за анёла. Дабрэйшыя за жыццё і ў 100 разоў страшнейшыя за смерць. Ці табе ж баяцца смерці, малец? Там мы стаялі пад чыстым небам, вінавата сказаў палачанін. А тут такая цемра, такая свінячая цемра. Кінь. Чалавек носіць сваё неба з сабою. Гэты твор можна буквально разабраць на цытаты. А завершыць хачу вершам. Люд наш упарта ўстае над светам, нават пасля найцямнейшай ночы. Гэта наш гонар, шчасце і сіла, жыць насупор уварваннем Ірана. Там, дзе даўно бы другім пакасілі, радасць і сонца, песню і каханне.